Сілавікі пагражалі, і сілавікі пагрозы выканалі. Міліцыянты затрымалі мужчыну, які сарваў перадвыбарчы плакат з інфармацыяй пра гэтак званых кандыдатаў на прэзідэнцтва. Здарэнне адбылося ўначы на вуліцы Аранскай у сталіцы. Дзеянням мужчыны даюць правовую ацэнку. Вітаю ў аб'ектыве. Віталь Бабін разам з вамі цягам найбліжэйшай паўгадзіны. Запрашаю і на пачатак коротка пра галоўнае за сёння. Чысціў пісталет і выпадкова стрэліў. Гучная гісторыя з Віцебску, як загінулі два 20-гадовыя міліцыянты. Мы назіраем просто такую бездарную спробу схаваць штосьці больш складанае, штосьці больш драматычнае. У карыстальнікаў тэлеграму і Ютубу з Беларусі ўначы назіраліся праблемы. Улады рыхтуюць блакаванне падчас выбараў. Есть технические инструменты, которые позволяют это делать. Блокировать либо отдельные каналы коммуникации, либо отдельные ресурсы. Лукашенко урачыста адкрыў пуск артезианской воды для жыхароў Менску. Проект, который я сравниваю с космосом и строительством атомной станции. Сёння ўначы цягам некалькіх гадзінаў карыстальнікі мелі праблемы з доступам да сайтаў, месенджераў, сацыяльных сетак і відэахостынгу YouTube. За апошнія дні гэта ўжо другая спроба уладаў абмежаваць доступ да сеткі. У навагоднюю ноч карыстальнікі з Беларусі мелі праблемы з праглядам віншавання Святланы Ціханаўскай. Праца YouTube аднавілася толькі пасля бою святочнага гадзінніка. Як падрыхтавацца да наступных адлучэнняў, мы разабралі пытанні з экспертамі ў лічбавай бяспецы. Дарагія мае. На адрозненне ад навагодніх блакаванняў цяпер Белтэлекам папярэдзіў, што, маўляў, праводзіць працы ў Менску ды Гомельшчыне. Хоць праблемы былі зафіксаваныя па ўсёй краіне, адкрываліся толькі дзяржаўныя парталы. Пасля падлучэння да VPN карыстальнікам удалося абысці абмежаванні, а значыць, гэта было толькі частковае блакаванне. За счет того, что в январе планируются такие ключевые события в нашей стране, соответственно, это подготовительное тестовое тестирование оборудования. Поўны шатдаун інтэрнэту адбыўся ў жніўні 2020-го падчас масавых пратэстаў супраць фальсіфікацыяў на выбарах. Але і ў такім выпадку VPN можа ўратаваць. Трэба шукаць тыя аплікацыі, што ўмеюць маскаваць трафік. Хуткасць злучэння будзе невысокая, але дастатковая для камунікацыі і доступу да асноўных сервісаў. Сейчас мы видим, что тестируются отдельные блокировки сервисов и инструментов. То есть, условно говоря, если мы рассматриваем в перспективе, потенциально власти могут мониторить самые активные VPN-сервисы, которые используются белорусами для обхода блокировок, и блокировать их в момент наступления время, когда им это нужно. А таму, каб застацца на сувязі са светам, эксперты з іншай арганізацыі Human Constanta заклікаюць запампаваць некалькі розных VPN-аў і зрабіць гэта ўжо цяпер, а не чакаць выбараў 26 студзеня. Пры блакаваннях няма доступу таксама для крамаў Google Play і App Store. Ды хто ведае, калі наступным разам улады пабачаць для сябе пагрозу. Алесь Залеўскі, Белсат. Цьмяная гісторыя. Двое міліцыянтаў загінулі ў Віцебску пры выкананні службовых абавязкаў, паведамляе следчы камітэт Беларусі. Паводле ведомства, прычынай здарэння ёсць неасцярожнае абыходжанне са зброяй. Што ж насамрэч магло адбыцца? Кацярына Гардзеева даведалася падрабязнасці інцыдэнту. Учора пад канец працоўнага дня ў адным з віцебскіх пастарункаў прагучалі стрэлы. Паводле тэлеграм-каналу «Віцебская вясна» працоўнік раённага падраздзялення чысціў табельны пісталет, калі той выпадкова стрэліў. Куля патрапіла ў саслужыўца. Пабачыўшы, што калега загінуў, міліцыянт скончыў жыццё самагубствам. Абодвум участковым інспектарам было па 20 гадоў. Все, естественно, сотрудники силовых ведомств понимают, что с ними может произойти в местах лишения свободы. С вероятностью 99% практически, что это лишение свободы. Халатность, нехалатность, без разницы, она повлекла смерть. Афіцыйныя жа каналы ведомства падаюць інфармацыю суха. Прычынаю здарэння, маўляў, ёсць неасторожнае абыходжанне са зброяй. Пра магчымае самагубства аднаго з удзельнікаў інцыдэнту яны маўчаць. Мы назіраем просто такую бездарную спробу схаваць штосьці больш складанае, штосьці больш драматычнае. Мы не ведаем, ці былі яны цвярозыя, напрыклад, таму што не сакрэт, што ў міліцыі
на работе люди пьют. У Беларусі МУС неахвотна асвятляе здарэнні, звязаныя са сваімі працаўнікамі, і намагаецца хутчэй закрыць справы, у якіх фігуруюць міліцыянты. Прессовая служба спрабуе адстаяць годнасць мундира, толькі мундира свайго начальника. Потому что сваёй канторы, сваёй арганізацыі. Внутры мілітарызаваных гэтых сістэмаў чалавек застаецца безабаронным. Так, у 2019 годзе загадкавую гібель лейтенанта ДАІ Яўгена Патаповіча афіцыйна абвясцілі самагубствам. Аднак вынікі следства аспрэчваў бацька загінулага. Не показали в морге это самое тело, и когда уже произошли похороны, тогда уже следствие на 5-й день выставило свою версию, что это произошел суицид. И поэтому я же говорю, не верю. Цела 22-гадовага Яўгена знайшлі ў лесе пад Магілёвам. Ён быў без штаноў з кайданкамі на руках. Прычыною смерці хлопца стала агнястрэльнае раненне ў галаву. Незадоўга да здарэння працоўнік ДАІ адправіў калегам паведамленне. Маўляў, невядомыя вязуць яго кудысьці на Чорнай Волзе. Следчы камітэт пастанавіў. Гэткім чынам Патаповіч, маўляў, наўмысна намагаўся імітаваць сваё забойства. Навошта? Невядома. Был материально обеспеченный, был обеспечен жильем, любил свою работу, работал. Я считаю, что его все нормально, и он чисто по-человечески не мог до такого додуматься и совершить данное деяние. За паўгода да смерці Патаповіча у лесе пад Бярэсцем знайшлі цела ягонага сябра, таксама працаўніка МУС. Афіцыйна 21-гадовы лейтенант крымінальнага вышуку Валерый Калькіс здзейсніў самагубства. І зноў жа праз стрэлу ў галаву. Патаповіч з версіяў не пагаджаўся і абяцаў, цытата, адпомсціць за свайго брата. Информацию про это МУС старанно замял. Чем более широко любая такая история подобного рода упоминается в медийном обществе, во всем остальном, тем сильнее прилетает этим начальникам. Зачем как-то это что-то изобретать, какой-то новый велосипед или еще что-то, если можно это все скрывать от общественности и жить спокойно. Разбор выпадку у Віцебску застаецца на асабістым кантролі міністра ўнутраных справаў Івана Кубракова. Аднак намер чыноўніка дакапацца да праўдзівых абставінаў справы нашы эксперты ставяць пад сумнеў. Кацярына Гардзеева, Белсат. Наперададні ўлады афіцыйна абвясцілі 2025 годам добраўпарадкавання. А ўжо сёння Лукашенко афіцыйна запусціў для менчукоў артызіянскую ваду. Ці залічаць улады гэты факт у плён навядзення парадку, або гэта чарговая перадвыбарчая акцыя дыктатара, разбіралася Ірына Дарафійчук. Обеспечить мегаполис почти 2 миллиона человек абсолютно артезианской водой – это величайший подвиг нашего поколения. У Менску заявілі пра поўны перавод водазабеспячэння гораду на артызіянскія крыніцы. Кран на новай помпавай станцыі, што мысліцца ў Менскім раёне, урачыста адкручваў асабіста Лукашенка. Паводле яго, новая сістэма каштавала 700 мільёнаў рублёў. Не абмінуў Лукашенка і магчымасці папікнуць беларусаў. Маўляў, не плацяць за ваду столькі, колькі яна каштуе. Отличная вода. Можно разливать бутылки и продавать. Адкрыццё помпавай станцыі адмыслова прымеркавалі да перадвыбарчай кампаніі, мяркуе былы чыноўнік Артём Брухан. Лукашэнкі патрэбны інфанагоды. І такія інфанагоды, якія ён можа прадасць грамадству. То бок сказаць, вось глядзіце, дзякуючы мне у Менску артызіянская вада. Мы забяспечаны вадой на века. І што важна таксама адзначыць, што ён вельмі шмат увагі надае менавіта мінчане, Менск, таму што ён вельмі добра разумее, што Мінск гэта тая сталіца, якая ніколі яго не падтрымлівала. Да гэтага часу маскоўскі і фрунзенскі раёны выкарыстоўвалі ваду з паверхневых крыніцаў. За апошнія гады ў Менску здарылася шмат аварыяў у сістэме водазабеспячэння. Даць сталіцы артызіянскую ваду до конца года летась улады абяцалі неаднаразова. Задача поставлена самая архисложная: до конца текущего года обеспечить Минск артезиан. Даже до конца этого года? Да, я думаю, что мы это в силе выполнить. Сам Лукашенко артезианскую воду для менчукоў залічыў да акцыі года добраўпарадкавання. Менавіта такое значэнне 2025-му афіцыйна надалі напярэдадні. Большой завод по переработке отходов, мусора и так далее. Это надо делать. Мы работаем над этим. Вот в этой пятилетке и в этом году благоустройства мы особое внимание этому уделим.
Апроч гэтых агучаных Лукашэнкам праектаў, планы на год добраўпарадкавання пакуль сфармуляваныя агульна. Навесці, цытата, «парадак на зямлі», актывізаваць валанцёрскі рух і правесці прынамсі 2 рэспубліканскія суботнікі замест аднаго. Гэта ідэя добраўпарадкавання, насамрэч, яна ў гэтым. То бок грошай у бюджэце не хапае, каб вырашаць такія пытанні, яны іх спрабуюць вырашаць бясплатна, прымусіць людзей па суботах выходзіць штосьці рабіць. Завядзёнка ж надаваць кожнаму году пэўнае значэнне цягнецца даўно. Былі ў Беларусі і год гасціннасці, і год беражлівасці. Давайте будущий год сделаем годом народного единства. 2022 год станет годом исторической памяти. Следующий год мы объявляем годом мира и созидания. Наступает 2024 год, год качества. Кіраўнік адміністрацыі Лукашэнкі Дмітрий Крутой летась у кастрычніку адзначаў, што 2025 можа стаць годам беларускай мовы. Пазіцыі Лукашенко яшчэ не такія моцныя, калі мы кажам пра адносіны з Масквой, і я думаю, што яны адмовіліся ад гэтага падыходу, каб не раздражняць Кремль. Але навошта ўладам увогуле патрэбныя назвы для кожнага года? Павел Усаў мяркуе, што гэта спроба акрэсліць кірунак дзейнасці для номенклатуры. Добраўладкаванне гэта не азначае толькі тое, што вось дзяржава будзе і грамадства функцыянаваць ва ўмовах нейкай стабільнасці, але таксама, што гэта вяртанне да таго папярэдняга палітычнага парадку, які існаваў да 2020 году, калі грамадства ўспрымала рэжым Лукашенка як дадзенасць. Пэўную інфармацыю пра навядзенне парадку ўладамі даюць і лічбы. Так Еўрарадыё падлічыла, што на добраўпарадкаванне гарадоў у дзяржаўным бюджэце рост выдаткаў склаў 5% у параўнанні з 2024. У той жа час выдаткі на сілавікоў выраслі больш як на 14%, а на нацыянальную абарону на 32%. Ірына Дарафейчук, Белсат. Аднавіць помнікі Іосіфу Сталіну, забараніць прапаганду ЛГБТ, панізіць узрост для шлюбу. Гэтыя абяцанні прагучалі па дзяржаўным тэлебачанні ад кандыдатаў на прэзідэнцтва Беларусі. Якія яшчэ змены анансавалі беларусам, нібыта супернікі Лукашэнкі, распавядзе Андрэй Сульжыц. Да развязкі гэтак званай прэзідэнцкай кампаніі застаецца троху болей за 2 тыдні. 4 кандыдаты на гэтую пасаду выступілі на дзяржаўным тэлебачанні. А вось Лукашенко свой шанс данесці думкі да электарату праігнараваў. Ён усё роўна мае ўвесь тэлевізійны эфір, усю увагу дзяржаўных медыя, на што заўжды звяртаюць увагу ў сваіх рэпортах назіральнікі на выбарах, што ў Лукашэнкі і так перакос медыйнай карціны ў ягоную пользу. Тому яму это удзел у дэбатах падаецца, можа, не так важным. Але, канешне, гэта такая дэманстратыўная абраза працэса, дэманстратыўнае стаўленне сабе вышэй за ўсіх іншых. Адметна, што на тэлебачанні кандыдаты паўтарылі свае словы, сказаныя напярэдадні на радыё. Ганна Канапацкая адзіная, хто хаця б частку праграмы агучыла па-беларуску. Яна абяцае знізіць для жанчын заканадаўча дазволены ўзрост узяцця шлюбу да 17 гадоў, павысіць прызыўны ўзрост да 20, стварыць умовы для вяртання эмігрантаў, у тым ліку і палітычных, а таксама змякчыць пакаранне для палітзняволеных. Сергей Саранкоў заявіў, што ідзе на выбары не замест, а разам з Лукашэнкам. У вонкавай палітыцы ён плануе збліжэнне з калектыўным усходам, абяцае і некалькі адыёзных зменаў у палітыцы ўнутранай. Забараніць казіно і азартныя гульні, караць за прапаганду і практыку ЛГБТ, а таксама, цытата, адзяржавіць прыватную медыцыну. Александр Хіжняк паспеў агучыць сваю праграму за 10 хвілінаў замест адведзеных 30. Ён плануе перагледзець памер мінімальнай працоўнай платы і штогод праводзіць пераразлік пенсіяў. Таксама сярод пунктаў ільготная іпатэка для моладзі ды абяцанне дамагчыся зняцця санкцыяў. Кандыдат ад ліберальна-дэмакратычнай партыі Олег Гайдукевіч мае намер жорстка адстойваць пытанне дэбюрократызацыі дзяржаўнага апарату, на 90% скараціць дакументазварот у гэтым апараце, лібералізаваць адказнасць за эканамічныя злачынствы ды спыніць хістанне ў сферы адукацыі. Аднак Вадзім Мажэйка зазначае, што ў праграмах кандыдатаў ёсць мала чаго ад іх саміх. Такія вось акторы ў гэтым спектаклі, яны свае ролі досыць паслядоўна іграюць. У прынцыпе, гэтыя ролі хіба ім досыць і уласцівыя, падабраныя акторы згодна з ролямі, але, канешне, это ўсё роўна спектакль і акторы, а не рэальная палітычная барацьба.
Свою роль будуць адыгрываць на выбарах і, так бы мовіць, міжнародныя незалежныя назіральнікі, якіх, паводле старшыні ЦВК Ігора Карпенкі, ужо акрэдытаваныя 362. Сярод іх прадстаўнікі ад СНД, ШАС, АДКБ ды іншых арганізацыяў з краінаў Еўропы, Афрыкі, Лацінскай Амерыкі і Азіі. Это просто прадстаўнікі, по сутнасці, гэтых дзяржаваў. Ці, так бы мовіць, так званых ГОНГО, это значит квазіграмадскіх арганізацый, фактычна кантраляваных, кшталту, як у нас там БРСМ, это что, как бы это незалежнае грамадства, зразумела, не. Яшчэ Карпенка патлумачыў, чаму выбарнік зможа дазнацца асабовай звесткі чальцоў камісіі толькі з бейджыкаў у дзень галасавання. Персанальнай звесткі схавалі, каб іх не змаглі скарыстаць. Аднак некаторыя чальцы камісіяў гатовыя дэананімізавацца. Я член избиркома. Я горжусь этим. Я член участковой комиссии. И этим горжусь. Я член областной комиссии по выборам президента Республики Беларусь. И горжусь этим. Чым менавіта яны ганарацца, ды хто намагаўся абясцэніць іхны статус, удзельнікі не тлумачаць. Андрей Сульжыц, Белсат. Официальный визит Светланы Тихановской в Польшу завершены. За 3 дні обраная президентка Беларусі провела больш за 10 сустрэчаў з прадстаўнікамі польскага кіраўніцтва, парламенту і грамадскіх арганізацыяў. Асноўныя вынікі гэтых перамоў падвядзе Руслан Ігнатович. Зрабіць Беларусь адным з ключавых напрамкаў вонкавай палітыкі польскага ўраду. Пра такія памкненні Варшавы на перамовах з абранай прэзідэнткай нашай краіны заявіў польскі прэм'ер Дональд Туск. Сустрэча палітыкаў сталася ключавой падзеяй першага дня варшаўскага турнэ Тихановскай. Цягам працоўнага візіту ў Польшу абраная прэзідэнтка Беларусі правяла перамовы з прэзідэнтам краіны, прадстаўнікамі парламенту і ўраду. Светлана Тихановская падняла пытанне перад прэм'ер-міністрам Тускам пра гэтыя абмежаванні, якія зараз Польшча ўводзіць не толькі супраць беларусаў, а ўвогуле міграцыйную палітыку. І Туск прасіў перадаць беларусам, што абмежаванні не закрануць беларусаў. То як прымалі, так і будуць прымаць. Як выдавалі гуманітарныя візы, будуць выдаваць. Як дапамагалі студэнтам, моладзі, грамадзянскай супольнасці будуць дапамагаць. Асаблівую ўвагу падчас візіту ў Польшчу дэмакратычныя сілы надалі парламенцкаму падтрыманню беларускай супольнасці. На сустрэчы з маршалкам Сейму Шыманам Галоўням Тихановская рэпрэзентавала шэраг ініцыятываў, сярод якіх прыняцце рэзалюцыі пра нелегітымнасць выбараў у Беларусі, актывізацыя парламенцкай групы за дэмакратычную Беларусь пад кіраўніцтвам Гжэгаша Схетыны, арганізацыя стажаванняў для маладых беларусаў у польскім парламенце. Сустрэлася Тихановская і з маршалкам Сенату Польшы Малгажату Кідава-Блонскаю. Мы казалі пра тое, што 25 студзеня ў Беларусі пройдуць псеўдавыбары. Мы ўзялі на сябе абавязанне, што ад польскага сенату прагучыць вельмі магутны сігнал і голас. Мы не прызнаем гэтых выбараў. Нельга гаварыць пра свабодныя выбары, калі больш як 1300 людзей застаюцца ў турмах за свае палітычныя погляды, за тое, што яны хочуць дэмакратыі. Польша зарэгістравала больш за 18 тысячаў кампаніяў з беларускім удзелам, і іх колькасць працягвае расці. На сустрэчы з міністрам развіцця і тэхналогіяў Польшы Кшыштафам Пашыкам Светлана Тихановская абмеркавала пытанне дапамогі беларускім прадпрымальнікам. Размаўлялі пра супольныя мерапрыемствы, магчымасць супольнага таксама бізнес-форуму, каб беларускі бізнес і польскі бізнес і маглі больш адкрыта і часцей камунікаваць, маглі мець такія вось пляцоўкі для супрацы. Дэлегацыі беларускіх дэмакратычных сілаў удалося дасягнуць важных дамоўленасцяў на сустрэчы з міністркай нацыянальнай адукацыі Польшы Барбарай Навацкай. Польша прызнае беларускія атэстаты сярэдняй адукацыі. Будзе захаваны ліцэй у Гайнаўцы з навучаннем на беларускай мове. Будуць захады барацьбы з булінгам у школах, дзе навучаюцца дзеці з беларускай дыяспары. Кульмінацыяй другога дня сталася сустрэча Тихановскай з прэзідэнтам Польшы Анджэем Дудам. Палітыкі выступілі на штогадовым калядным прыёме для беларускай супольнасці ў Варшаве. Сярод запрошаных гасцей былі і беларусы, якія крытыкуюць офіс абранай прэзідэнткі. Я тут не першы раз. Мне прыемна прысутнічаць на запрашэнне
прэзідэнта Анджэя Дуды. Мне прыемна слухаць яго меркаванні, мне прыемна, што ён наш сябра беларусаў, што ён шмат дапамог беларусам, што ён разумее нашыя праблемы, і гэта нам вельмі прыемна. Мы бачым тут вельмі шмат польскіх дыпламатаў і польскіх палітыкаў, і я буду таксама з імі размаўляць і буду казаць і пра візавыя пытанні, якія неабходна спросіць для беларусаў, і таксама буду казаць пра важнасць падтрымкі незалежных беларускіх медыа і грамадскіх арганізацый. Святлана Ціхановская правяла грунтоўную сустрэчу з міністрам замежных справаў Польшчы Радославам Сікорскім і ўзнагародзіла асобаў, якія зрабілі значны ўнёсак для падтрымання беларускага народу. Сярод іх Эльжабета Смулкова, Ян Маліцкі, Роберт Тышкевіч, Мацей Радзівіл і Андрэй Янушкевіч. Праца, распачатая ў Варшаве Святланою Ціхановскай, працягнецца ў лютым на Касцюшкаўскім форуме. Беларускія пытанні аб'яднаны пераходны кабінет абмяркуе разам з прадстаўнікамі польскага міністэрства замежных справаў. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Яшчэ больш інфармацыі можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале. Перайсці на яго можна з дапамогай QR-коду на вашых экранах. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашы калегі. Таксама заахвочваю зазіраць на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку і дзякую, што вы з намі. Улады Беларусі працягваюць практыку павелічэння тэрмінаў для ўжо асуджаных палітычных вязняў. Гэта Мікіту Емельянова, які больш за 5 гадоў застаецца ў зняволенні і зноў будуць судзіць, паведамляюць праваабаронцы «Вясны». Мікіта – актывіст анархісцкага руху, асуджаны яшчэ ў лютым 2020 года, у 22-м яму ўжо павялічвалі тэрмін зняволення з 4 до 6 гадоў за гэтак званае непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі. Цяпер палітвязня зноў будуць судзіць паводле гэтага ж артыкулу. Паседжанне пачнецца 15 студзеня. Паводле праваабаронцаў на Мікіту ўвесь час аказваюць ціск, яго месяцамі утрымлівалі ў карцары. Тым часам у Менску пачалі разгляд крымінальнай справы нібыта за агентурную дзейнасць. Гэтым разам на лаве падсудных грамадзянін Японіі Масатосі Наканісі, афіцыйнай Токіё, яшчэ падчас затрымання свайго падданага выказаў Менску ноту пратэсту і назваў справу парушэннем правоў чалавека. Навошта Лукашэнку замежныя закладнікі, разбіралася Аліна Скрабунова. У Менскім гарадскім судзе пачалі разгляд справы супраць грамадзяніна Японіі Масатосі Наканісі. Мужчыну абвінавачваюць у шпіянажы, за што яму можа пагражаць да 7 гадоў калоніі. Працэс вядзе суддзя Анджэла Касцюкевіч. Пасяджэнне зрабілі закрытым. У адну з першых чэргаў гэта пытанне прапаганды. Дзеля таго, каб менавіта прадэманстраваць беларусам, што яны знаходзяцца ў колцы ворагаў. Ну і паралельна, што спецслужбы яны не спяць у шапку, што яны ўсё ж такі бдзяць і хапаюць гэтых самых шпіёнаў за розныя месцы. Масатосі Наканісі жыў у Беларусі з 2018 года. Ён ажаніўся з беларускай і выкладаў японскую мову ў Гомельскім універсітэце імя Францыска Скарыны. Затрымалі яго летась у ліпені, але вядома пра гэта стала толькі ў верасні з каналу «Беларусь-1». Собранные им за 6 лет чеки. А только в этом маленьком конвертике 47 железнодорожных билетов. КДБ абвінавачвае японца ў фатаграфаванні мастоў і чыгуначных шляхоў, а таксама ў зборы інфармацыі пра сітуацыю ля беларуска-украінскай мяжы, пра сацыяльна-палітычную абстаноўку і нават пра радыяцыйны фон. Получены убедительные и неопровержимые доказательства противоправной деятельности Наканісі. На изъятой технике обнаружена переписка фигуранта с центром. Фільм дзяржаўнага тэлебачання абурыў японскія медыі. Буйное выданне Йоміюры Сімбун назвала паказаныя ў фільме пераклады ліставання Наканісі са сваяком сфабрыкаванымі. Фраза на японскай мове «кампаніі складана пачаць бізнес у Беларусі» была перакладзеная як «у любым выпадку Украіна зрабілася марыянеткаю ЗША». У сувяззю з выхадам фільму афіцыйная Токіё накіравала ў МЗС Беларусі пратэст. Японцы яшчэ не прыдумалі, што ім рабіць у гэтай сітуацыі, хутчэй яны будуць дзейнічаць вось як у барацьбе айкідо. Вось яны будуць чакаць хады з боку беларускага рэжыму, а потым рэагаваць адпаведна на гэтую хаду.
1 снежня за фатаграфаванне чыгуначных шляхоў беларускія сілавікі затрымалі яшчэ аднаго грамадзяніна Японіі. Пасля чаго МЗС Японіі заклікала сваіх грамадзянаў не наведваць нашай краіны. А калі ўжо апынуліся ў Беларусі, то не фатаграфаваць нічога на вуліцы. Эти граждане иностранные могут быть потенциально, опять-таки, обменным фондом. Лукашенко очень выгодно иметь иностранных граждан в виде обменного фонда. И может даже не только, вот как если говорить про ситуацию с Кригером, то не только для него лично, но и для его, скажем так, кремлевского хозяина. Асуджаны ў Беларусі на смерць, у тым ліку нібыта за агентурную дзейнасць, грамадзянін Нямецчыны Рыка Крыгер стаў часткаю вялікага абмену палоннымі паміж Расеяй і Захадам. Палітзняволеную грамадзянку Швейцарыі Наталью Херша рэжым Лукашэнкі абмяняў на прызнанне сваёй легітымнасці, на што ж могуць абмяняць затрыманых японцаў. Ситуация с гражданином Японии в том числе связано и с введенными санкциями Японии против предприятий как белорусских, так и компаний прокладки, таких, например, как Shenzhen 5G. Масатоси Наканіси стаў адным з 30 замежных грамадзянаў, якіх праваабаронцы прызналі палітвязнямі. Агулам у зняволенні ў Беларусі застаюцца сама менш 59 замежнікаў. Аліна Скрабунова, Белсат. Незвычайнае здарэнне на трасе Менск-Гомель каля вёскі Забалотце у Бабруйскім раёне загарэўся вайсковы бензавоз. Што паліўны запраўшчык належыць вайсковаму ведомству, стала вядома дзякуючы афіцыйнаму відэа Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. На ім відаць рэгістрацыйны нумар з нулявым рэгіёнам, які не да канца заратушавалі. Падчас загарання ніхто не пацярпеў, далей глядзім без каментара. Ці можа VPN выратаваць сітуацыю з блакаваннямі Ютубу і Тэлеграму падчас выбараў Лукашэнкі? Пра гэта мой калега Вітаў Ціўчык паразмаўляў з экспертам у лічбавай бяспецы Мікалаем Кванталіяні ў праграме «Белсат Зум». Глядзіце адразу пасля аб'ектыву. Усяго вам добрага, да сустрэчы ў наступных эфірах.